ценом в мире наций. Месца белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Тут есть такая тонкость белорусского менталитета. Я не про цярплівасць, а про тое, што беларусы як вельмі траўмаваная нацыя, так, это как бы вся наша гісторыя там найноўшая часу там, это суцэльная такая нізка ланцуг гэтых траўмаў, как бы. Яны не хочуць этого чуць. Вот что яны хочуць ад России? Каб что было по-руску, каб вучыцца, перавучыцца не трэба, каб не трэба было нічога ведаць сваёй гісторыі, там, вникать, ни за что не отказывать, не вникать в российскую политику. Потому что где Иркутск, где Омск, я думаю, выйдите, спытайте, никто не ведает. Это абсолютно. Но при этом хорошо глядзець 100 каналов русского телебачення, з якіх прибраны все политичные шоу, все политичные программы. Белорусы не избираются там вникать, что там у их в думе, и запоминать это. И он вот готовы поклясться, вот мы выйдем, мы спытаем первых 100 человек, кто премьер-министр Беларуси, они не откажутся. Вот я перакананы. Белорусы хочуць глядзець по-руску американское кино, вот, глядзець какие-нибудь российские передачи про хорошую заходнюю музыку, вот, ездить в Вильню, в Литву за покупками, пожадана, каб быў Шенген и не напрягацца. И таму гэтыя словы Бабіча пачула вузейшае кола заангажаванай публікі. В реальности тых, хто спажывае, а так оно есть, 99% нашего информационного и культурного контента, это з России. А то, что застаецца на дзяржаўныя СМИ, якія тут абсолютную монополию маюць, про это не казалі. И атрымліваецца, что толькі калі чалавек мэтава залезе на нейкія там ресурсы, так званые оппозиционные, да, ці недзяржаўныя, и что-то паспрабуе в этом, как бы, тады ему трэба будзе дазнацца, хто такі Бабіч, откуда он приедет. Ой, покиньте, где это Карачаево-Черкесия, докиньте. И вот в этом-то вся и фишка. Як это, трэба браць з гісторыі огонь, а не попел. Вот, абы вот не было як на Украине, абы было все тихо, абы не напрягать мозги, абы вот как бы мороженое замест каши, как бы в дзіцячым садзе. И вот эта инфантильность такая массовая, якая была вот сфармавана за апошнія чвэрць стагоддзя, и она пераўтварае все в вату. Любые идеи, там, любые пассіянарныя, харизматычныя там, выступы, оно все в этой вате заглохнет. Сёння тут немаведама адкуль прыляціць. Мы все думали, что на нас Захад будзе нападаць за савецкім часам. А зараз не ведам, магчыма, з усходу нешта прыйдзе. Таму, каб быць нейтральнай краінай, так нам жа нейкую каштоўнасць такую трэба мець, там як Швейцарыі былі банкі, так? Хто ж на яе нападзе, там усе грошы ляжалі. Нам вось таксама нешта такое трэба, каб нас усе пыталіся зберагчы, каб усе разумелі, з захада, з усходу, там, з поўначы, з поўдня, так, Беларусь не чапаем, таму што ў Беларусі там не ведаю, там усе праграмісты самыя выбітныя з усяго света, ці там яшчэ нешта такое. Я думаю, что Янка Купала был гениальным человеком у шмат таких аспектах, и «Живе Беларусь» можно назвать абсолютно доброй формулой на все часы, наколькі гэта можна бачыць. Нічога ім не ўдаецца, не ўдалося знішчыць гэты народ так лёгка, якім здавалася. Хаця як бы школу раздушылі ўсё, таму што нацыянальная ідэя, яна ажыццявілася, яна у якім бы стане не была, яна рэальна існуе, і народ, які тут жыве, ён жывы, ён шукае апоры. І ён разумее, што мы, беларусы, вот, нам не трэба ў Расію, мы б хацелі, каб была незалежнасць. Даюць інфармацыю, що там 54%, все. Па-першае, я ніякім афіцыйным статыстыкам не веру ў гэтай сітуацыі, бо это прапаганда. Я этому не веру. Вот. Але я бачу, як думае маладое пакаленне, як думаюць людзі маладзейшыя. Это
люди Беларуси. Вы сейчас описывали белорусскую нацию. Вы упомянули территорию, мову, культуру, традиции. Но вот никак, ни слова не было сказано о том, как именно эта нация будет управлять сама собой. А вот разговоров о том, как же нам управлять самим собой, да, какая власть у нас будет, вот этих разговоров, вы об этом не упомянули, и есть это такое личное мое мнение, наблюдение. Этого довольно мало в белорусских медиа. Значит, люди, калі справа ідзе аб нацыянальных пытаннях, пры тым, калі ёсць пагроза нацыі, то людзі спораць аб прыярытэтах. Людзі спораць заўсёды аб галоўным. Першае пытанне заўсёды будзе мова, тому што яна загрожана. Я думаю, вы канцэпцыю фронта ведаеце наконт мовы. Ніхто нікога не прымушаў і не будзе, і не трэба это рабіць, таму што у нас сітуацыя зусім не такая, як, скажем, у Латвіі ці ў Эстоніі, дзе прывезлі 40% НКВДістаў з сем'ямі ўсё, яны люта ненавідзяць усю этую мову ўсіх гэтых, кажуць, абарыгенаў. У іх праблема. Што рабіць? Это для іх чужыя людзі. І яны прымаюць законы аб неграмадзянах, там усё, но яны ратуюцца як могуць. Это такое праблемнае пытанне. У нас гэтага няма. У нас па-руску гавораць большасць беларусы. І мы да іх павінны адносіцца як да беларусаў. Это вынік вось гэтай акупацыйнай палітыкі, гэтай русіфікацыі. Людзей так навчылі, і што мы іх будзем трэцірваць? Нічого падобного. І таму дзяржаўная мова беларуская, руская мова, мова міжнацыянальных зносін. Прыярытэтныя такія рэчы, якія ідзе гаворка, бо яны павінны быць зроблены, загражаюцца. Але не на гэтым асноўваецца нацыянальная палітыка і нацыянальная канцэпцыя. Рада БНР аб'явілі незалежную дзяржаву. Вы ж пачытаеце граматы. Это дзяржава дэмакратычная. Там жа аб гэтым вельмі ясна, прытым гэта фактычна рабілі спецыялісты. Там жа яшчэ многа ёсць такога падходу яўна сацыял-дэмакратычнага. Абавязкова потым сама нацыя, самаўтварэнне ідэі нацыі – гэта дэмакратычная з'ява. Калі ствараецца нацыя, гэта як сям'я, это думанне пра ўсіх, пра ўвесь народ. Это задача, каб усе аб'ядналіся для адной ідэі стварэння дзяржавы. І таму, як правіла, нараджаюцца нацыі, яны не нараджаліся як некія таталітарныя рэжымы, а як дэмакратычныя нацыі. Яны ўсе мелі цягу да дэмакратыі у той ці іншай меры, якія былі традыцыі. Таму што сама нацыянальная ідэя, само стварэнне нацыі – это ёсць з'ява дэмакратычная. Яна ў аснове сваёй прадугледжвае найлепшы выхад улады – это парламент. Каб уся нацыя ўдзельнічала ва ўладзе, каб она выбірала ўладу. Элементарная речь. И в Америке так и шло. А вторая история национальной идеи мне нравится больше. Это тот символ, та идея, та цель, ради которой объединяются сегодняшние люди. Угу. И неважно, там, значит, эти сегодняшние люди там, представляют один этнос или несколько этносов. Например, вот Америка. Ярчайший там пример, с моей точки зрения, реализации красивой национальной идеи предпринимательства. Вот, которая объединила в себе кучу людей. Никто не приходит и не расстраивается, что кто-то там итальянец американского происхождения, кто-то афроамериканец. И вот мне кажется, Беларусь на самом деле, вот с учетом сложности, исторической сложности судьбы белорусов, тутейших, смотреть в прошлое и пытаться объединить людей очень тяжело формулируемым единым понятием прошлых белорусов, потому что на самом деле кто мы едины вот в рамках кто мы? Мы там часть поляков, часть русских или часть там остатка литвинов или часть белорусов, непонятно, значит, там как называемых. Вместо этого, может, нам проще сформулировать историю о том, что нас ждет завтра, и это сделать национальной идеей. Светлое будущее. Ну, типа да. Только не просто светлое будущее, а сформулировать, как, например, яркий пример 20 века классической национальной идеи
реализовал Китай устами Дэн Сяопина. Он просто сказал: обогащайтесь. Вот, пожалуйста, китайская национальная идея конца 20 века, которая выводит Китай почти экономику номер один, сформулирована одним термином: обогащайтесь. А где ж тут духовность? Где вот скрепы? Нет, так вот мы про что? Мы про национальную идею, которая должна вести вперед, или мы про скрепы, духовность, которые должны нас изолировать, отделить от всего мира и сделать какими-то особенными? Вашей, получается, целью было, у меня сейчас в голове две картинки. Да. С одной стороны, в «Звездных войнах» есть Орден джедаев, да, люди, которые вот следят за порядком, они образцы, каждый джедай – это образец человека, каким он должен быть, да, они могут и проповедовать, и они же защищают, они постоянно защищают ценности демократии, республики. Это с одной стороны. А с другой стороны, есть Швейцария, где каждый военнослужащий, у него дома оружие, и они регулярно, довольно часто участвуют в учениях, то есть, когда каждый гражданин Швейцарии... Чумяне это любят, им это подобается, да, для да. их это гонор, да. Да, или как в Израиле, да, когда и в том числе и девушки служат, да, и все они граждане, и все они вместе, и все они едины, и все они готовы защищать свою страну и рисковать своей жизнью, да, то есть это два проекта, да, либо джедаи, да, когда есть орден избранных, да, как вы сейчас еще упомянули, еще и с какими-то жреческими функциями, да, или есть вот такое общество, где, в общем, которое стремится к тому, чтобы каждый гражданин Беларуси, да, невзирая на то, что мужчина или женщина, да, как в финских городах было, мальчик от 14 лет до 60 лет, в случае чего выходит на защиту своего города. То есть, два проекта. Либо это элитарный круг избранных с жреческими функциями, как джедая, либо это какая-то... Не, как раз это сполучение одного з другим. Либо это проект, когда все включаются. Вот у вас как? Да. І воно фактично так і планувалося, розумієте, інтелектуальна частка – це особна, жрецы – це то, що більш охоплює, скажімо так, і сферу войовничу, мілітарну, і сферу ідеологічну. То бок, я тут не бачу, каб яно одно одному замінало. Яно мусило бути разом супрацоўнічаць і менавіта ствараць, касцяк этой новой эліты. То бок, разумееце, слово шляхта, калі прамую, я хутчэй меў на ўвазе тое, што мы гаворым, да, эліта, тое, што можа быць складаць касцяк самой нацыі. Таму што, не мне вам расказваюць, у любым грамадстве, будь то немецкая, американская, израильская, российская, живых 4-5%, умовно. Скажем, якія згодныя нешта рабіць, якім цікава, якім нешта ёсць рэалізоўваць. А 95% это людзі, якім, у маім разуменні, магчыма, нават не трэба свабода, так, як трэба гэтым 5%. І гэтым трэба асознанна, усвядомлена ісці, нешта рухаць, нейкае рэалізоўваць свае мэты, а асноўнай масе абсалютна ў любой краіне ім дастаткова турбавацца пра свой дабрабыт. Вот мы говорим про то, что белорусы повинны адчуць сябе беларусамі, з гордасцю сказаць, што мы беларусы, а для гэтага ім трэба, каб было чым ганарыцца. Павінна быць такая вялікая гісторыя у беларускага народа, дзе пастаянна беларусы гэта ўсё. І, можа быць, у нас зараз не хапае такой гістарычнай спадчыны, з якой мы можам паглядзець і сказаць: так мы ж тут ледзь не лепшыя ва ўсходняй Еўропе. Можа быць, нам не хапае такіх гістарычных міфаў, міфалогіі такой. І трэба яе стварыць? Ja ведаю, што шмат людзей так думае і шмат каму гэта патрэбна. Для мяне гэта дзіцячае. Проста мне не трэба ўжо. Можа, калісь малады быў, то патрабаваў герояў. Але цяпер я беларус не таму, што мае продкі якісь вялікіх, мелі якісь вялікія дасягненні чи пачыны. Проста мой дзед быў беларусам. Мой бацька быў беларусам, маці ёсць беларускай, то і я беларус. Я прытым не лічу нашымі трыумфамі ўсіх гэтых трыумфаў Вялікага княства
літоўскага. Дарэчы, to była рабаўладальніцкая дзяржава, якая марна скончыла, і адклікацца да яе нема ніякага сэнсу. Мы маем гісторыю поспеху беларускай нацыі, якая пачынаецца ідэйна з паловы другой 19 стагоддзя, а фактычна з пачатку 20-го. І за одно стагоддзе мы, сяляне, збудавалі нацыю, дзяржаву z niczego. Prosta jak baron Münchhausen wyciągnęli siebie z balota za włosy swoje. Kali pogladzieć, to wszystko to odbyło się przy życiu mojej babuli, jaka narodziła się przy cary, jeszcze u carską szkołę chodziła, a pomierała, kali Aleksandr Łukaszenka był już drugi termin prezydentem Białorusi, to to jest pośpiech. I tym trzeba honoryć, a nie перемога і найомника у битві подворчай. А тих єдеміни і міндовгі – це просто окупанти, у моїм розумінні. Добра, якому, от, на ваш погляд, сапраўднаму беларусу варта поставіць помнік? Івану Луцкевичу, Антону Луцкевичу, Язепу Воронку. Яны нас стварылі, а не Купала Сколаса маюць помнікі. А калі ідзе пра дзяржаўных дзеячоў, то ім трэба менавіта тым, якія стварылі беларускі нацыянальны рух і беларускую дзяржаву. Бацькам-заснавальнікам БНРу, то только и выключно, никому больше там не варто у нас ставить помник. Он так сказал, что, в общем, если мы хотим найти основателей белорусской нации, да, настоящих, то это братья Луцкевичи, да? То есть вот, вот как раз они обращались напрямую к реальным белорусам, да, и настоящий белорус, да, вот какое-то вот то, из чего нынешнее государство выросло, да, и на кого это ориентировались Луцкевичи, да, это именно не дворяне, не аристократы, а те, кто от них страдал, тех, кто был вынужден их кормить, да, вот, от людей бесправных. И отсюда, в общем, как бы он выводит как бы вот это вот, как бы, и все проблемы белорусов понятны становятся после вот этого. А как вот, и вот как вы к этому отнесетесь? Я слухаў вельмі уважліва і нават 2 разы выступ вашу размову з Олегам Матышонкам. Вось ён мой даўні сябра. Я, дарэчы, яго зацытую. Часта яго цытую. Ён мне сказаў аднойчы, што гісторыя была такой, якой мы яе напішам. Вельмі глыбокая цытата. І мне не зразумела яго абмежаванне беларускай культуры да культуры сялянскай. І я пакажу на прыкладзе суседняй Літувы, чаму яго падыход непрадуктыўны. Таму што літувісы будавалі сваю сучасную мадэрную нацыю таксама на традыцыйнай сялянскай культуры. Але яны не абышліся без глыбейшай гістарычнай міфалогіі і ідэалогіі. Яны взяли себе, присвоили все Великое княство Литовское, пачинаючи от конца 12-го, початку 13-го стагоддзя. Причем настолько твердо, что зараз мифология про эту державу является краеугольным камнем национальной идеологии. Великое княство Литовское. И это приклад того, что только 19-м стагоддзем, только этими селянами, початком 20-го стагоддзя сучасную нацию модерновую не збудуешь. А те аристократы, про якіх вы сказали, што ад іх сяляне цярпелі, яны забяспечвалі гэтым сялянам у нас правапарадак, таму што ўвялі кадыфікацыю права найлепшую ў Европе, вялікі статут літоўскі, таму што яны забяспечвалі гэтым сялянам абарону ад знешніх ворагаў, ну наколькі маглі, ад крыжакоў, ад маскавітаў, ад татараў. Так што не трэба гаварыць, што была толькі эксплуатацыя, была, ну, у сярэднія вякі таксама існавала так званая тэорыя форма грамадскай дамовы. Рыцары воююць, святары ратуюць душу, сяляне працуюць. То есть будаваць нацыю толькі на сялянскай аснове это неверагодна. Хіба выбітнейшы, самы папулярны паэт Расіі Пушкін таксама быў крепасніком-эксплуататарам. То не значит, што ад яго расейцы павінны адмовіцца дзеля справядлівасці сацыяльнай. Справа тым, што я зноў жа паўтараю, грамадства и культура, которая мае вельмі трывалыя традыцыі, которая уплывала на все грамадства, рознымі людзьмі стваралася. І ў сярэднявеччы, ў новы час она стваралася тымі людзьмі, которые мелі на гэта час і сродкі. Значит, арыстакратыяй, духавенствам, шляхецтвам. Мікалай Капернік сваю сістэму працаваў геліоцэнтрычную, по той прычыне, што ён меў сродкі да жыцця. Ён быў прафесійным канонікам. Ён не мусіў працаваць, ён меў час на тое, каб займацца навукай. Таму
калі мы адмаўляемся ад усей спадчыны, звязанай з арыстакратыяй, са шляхтай, мы становімся халопскай, прабачце, нацыяй. І, на маю думку, гэта праява так званага сіндрома халопа, ад якога адмовіліся, напрыклад, нашы суседзі літувісы. Я гэты прыклад прывожу, бо яны паспяховыя у галіне нацыябудаўніцтва. Я скажу так. Для меня, вот коли так по ширости, по классе, так вот, как не бахнуть по микрофону, это самое важно. Моя семья, мои сябры, мой город, там, не ведаю, моя дочка, моя мать. Вот это на первом месте докладно. Коли уже мова, ровер, яблоня в саду и правы человека, то я на первое место поставлю вот это. Коли брать, пораўноўваць мову, что важнее для державы, ну, я не ведаю, просто у дадзеных умовах, в якіх мы зараз живем, мы ж не можем зараз все это поменять. Вот так вот раз и поменять. Так? Тут трэба столькі крыві проліцца, я, напрыклад, супраць крыві. А калі ўсё ж таки на дадзены момант, скажем так, реально, при магчымасцях спадара Лукашенка і ягонай машыны, якую ён стварыў, значна реальней вырашыць пытанне з мовай. Чым з свабодамі? З судамі. Чаму прыцягальны аўтарытарны праект для там нейкай часткі? Таму што паўстае пытанне смены эліт. Раней ці пазней, 4 года, пасля еще 4 года, а пасля ўжо невядома сколькі, ну і так далей. А тут вот, ёсць, вот чаму Расія, умоўна кажучы, калі неизвестного солдата, бронзового солдата в Эстонии там зачепили, вот это было ух! А в Узбекистане, коли там и кости валялись, все такое, и никого не касалось. Это вот. Чему, коли в Узбекистане там чуть ли не мавзолей присвяченные ахвярам репрессий, вот, и это вельми моцно подається. Причем контекст такий, вот это они пришли, и вот они тут устроили нам, узбекам, як так вот там подається. І гэта не викликає проблем. А на Україні такий самий контекст викликає. А тому що, розумієш, як є демократичні вартості, які об'єдновуються, так само є авторитарні вартості, і вони об'єдновуються. І чому не боронять русских у Туркменістані? Розумієш, там велика кількість людей з подвійними паспортами, російсько-туркменський паспорт, і туркмену їх забирають, служби забирають паспорти і так далі. Вони лямант там пишуть Владимиру Владимировичу, но Владимира Владимировича це не касається. Вось. Это агульнасць аўтарытарных вартасцяў, на якіх пабудаваны этой краіны. І мне падаецца, што вот гэта яшчэ трэба памятаваць, што воран ворану вока не выклюе. І пакуль Александр Григорович тут ёсць, я не думаю, што Владимиру Владимировичу будет дело до этого. Причем, рамки-то есть. И эти рамки, мне падаецца, нават, яны у экономіцы зададзеныя Россией, а у палітыцы яны абсолютно натуральна зададзеныя Лукашенко. Он сам не выходзіць па-за межы тых рамак, якія на самом пачатку он себе поставил, якія для яго ёсць натуральныя. За этими рамками ему падаецца, что это уже конец его света, конец вот этой мары про якую я казаў, быць кіраўніком. Мы неяк гэта не заўважылі, але вельмі вялікія хвалі міграцыі ідуць з нашай краіны. Калі ўжо Украіна, які плюс мае ад мігрантаў заробітчан, так, ад працоўнай міграцыі, таму што яны мільярды вкладаюць у эканоміку, якая развіваецца. Што мы маем ад міграцыі? Якія дывідэнды? Нічога. Але чаму? Таму што мы нічога не то, што не папрасілі, не сфармулявалі, як гэта мусіць функцыянаваць. Атрымліваецца, што нам неяк ўсё ж такі трэба сфармуляваць прывабную ўсё ж такі нацыянальную ідэю, якая, нягледзячы на тое, што чалавек з'ехаў і ўжо, можа быць, уладкаваў сваё жыццё недзе там за мяжой, што гэта нацыянальная ідэя яго ўсё адно вабіць. Можа, ён і не вернецца, але ён будзе працаваць там, на гэтую краіну, гэтую нацыянальную ідэю. Безумоўна, ён будзе актыўна удзельнічаць у крафандынгавых кампаніях і ўкладаць грошы у культуру, у навуку, што яму падабаецца. Зараз быў кангрэс беларускіх даследчыкаў у Вільні, і асобным пунктам там ёсць узнагароды за лепшую кнігу па гісторыі, па філазофіі і так далей.
А фундатарамі гэтых узнагародаў гэта беларуская міграцыя. Як бы і добра, што арганізатары звяртаюцца да міграцыі з такімі прапановамі, а давайце. Так, сапраўды першыя гады вось такой турбуленцыі, калі чалавек выязджае, так ён спрабуе неяк замацавацца, знайсці працу, выйсці на нейкі сярэдні ўзровень. Але што пасля? Пасля ён ці інтэгруецца ў грамадства, ці яго гэта ностальгія па радзіме, спрабуе на яе неяк матэрыялізаваць, чаму не дапамагчы. То есть правильно я вас понял, для того, чтобы белорусу стать белорусом, на самом деле ему нужно попробовать переехать во Францию, устроиться там, ощутить ностальгию. И вот именно ностальгия, осознание того, чем он отличается от окружающих его людей, от окружающего общества, в общем, и сделает его белорусом. То есть настоящая Беларусь, вот, истинно белорусская идентичность, вот такая, как у поляка, да, она у белоруса не в Беларуси, а в эміграцыі. Не зусім так, таму што ведаеш, ностальгія гэта таксама небяспечная штука, таму што сёння яна ёсць, заўтра яе няма. Заўтра ён уже асіміляваўся, ностальгія это прапала, таму што яго ўжо ёсць сям'я, у яго ўжо ёсць дзеці, у яго ёсць свае іншыя інтарэсы. Ведаеш, я бы тут казала, што Беларусь, яна сёння ў часы інтэрнэта не трэба змагацца за землі, за тэрыторыі. Таму як бы Расія заўсёды прайграе у перадзеле свету. Таму што сёння каштоўнасці іншым. Каштоўнасці іншыя на ў мазгах. Дзе прафесіяналы працуюць, на якіх карпорацыі, для якіх краін. Вось тыя краіны і перамагаюць. Нічога страшнага, што малая радзіма сёння у беларусу ў сэрцы. Неважна, дзе ён знаходзіцца, галоўнае, каб яна там была. Рок-музыка пратэста. Таму гэта ўсё лагічна, таму ўлада баіцца і забараняе, не дае магчымасці выступаць. Я да чаго? Вот можа сёння неяк вот музыка, те ж самыя металічныя гурты, стаць неяк такой музыкай, хай не пратэста, а музыкай адраджэння, каб дапамагчы вот беларусам усвядоміць сябе беларусамі, узгадаць, што яны беларусы, увогуле неяк вот так спрацаваць на ўзняццё патрыятызму. Ці метал не про это? Не, тут такая история, что... это же уже ідзе, это же уже есть. Ось давайте возьмем нейрадюбель. Панк-команда, так? Гралі панк. Але ось можна сказаць, што... Пачыналі наогул там з нейкага рускага року. Это ж быў рускі рок. Можна зараз сказаць, што Кулінковіч пакойны, ён быў рускім? Зараз не. А можна наогул сказаць, што нейрадюбель гэта каманда, якая укладаецца ў рамкі рускага міра? Ніяк. Таму што гэта беларуская каманда, панк. А колькі ў гэтай беларускай каманды расійскамоўных песен? Много, шмат, так? Ось і атрымліваецца, што тут проста такі драйв, культурны драйв, які, просто гэта пратэст, і я не ведаю, наколькі... Зараз наогул цяжка з пратэстам, некаторыя лічаць, што гэта не патрэбна. Я не разумею, як рок без пратэста гэта нейкая жанчына з гумы і безалкагольнае піва. Нешта не натуральнае. Вось, гэта моя точка, моя пазіцыя. Але хтосьці лічыць не так. Дык вось, наконт пратэста тут такое. Тут можна яшчэ паспрэчыцца. Але ж стопудова беларускі рок і метал, ён спрыяе самасвядомасці, таму што просто ты, калі гэта робіш, ты пачынаеш неяк менавіта драйфаваць. Ты драйфуеш нейкую такую у бок, напэўна, сусветнай цывілізацыі. А сусветная цывілізацыя, Беларусь гэта частка сусветнай цывілізацыі. Колькі нам не казалі, што нас не павядуць за цывілізаваным светам, гэта не працуе. Мы ўсё роўна туды пойдзем. Это трэба вельмі хутка бежаць ад гэтага сусвету, каб просто з места здвинуцца в іншым напрамку. Мы ўсё роўна туды ідзем, і таму я прывожу вось такі прыклад заўжды. Вось была каманда, якая пачынала з рускага року, але потым яна стала класікай беларускага року. І тое ж самае, любую метальную каманду возьмеш, яна спачатку вось такая рускамоўная, і ўся за метал расійскі топіт. Прыклад таксама, старажытная каманда, просто динозавры, Торнадо. Вось калі яна пачыналась, гэта была просто вось рускі рок. У сэнсе, рускі метал, такой савецкі метал, ядроны, савецкі рускі метал. Вось.
А зараз торнадо, нават іхнія песні на рускай мове ты успрымаеш як каманду беларускую, тому што ну просто гляньте на Ангуса, ён выходзіць у сваёй вось гэтай шапачкі там з незразумела чым, я не магу ідэнтыфікаваць, што там намалёвана. Ну ён ніяк не рускі, ён усё гэта толкае, пушыць туда у цывілізаваны сусвет ці як гэта. Ну вось атрымліваецца такі дрейф. Прапаганда, якая продовжаецца да гэтага часу, пачалася ўжо у тым першыя гады, калі Беларусь яшчэ мела надзеі, што зробіцца дэмакратіяй. А того часу вядзецца змаганне супраць дэмакратіі. Як вам ведама, наш парламент не ёсць парламент. Усе установы дэмакратычныя не існуючыя, фактычна робіцца ўсё паводле волі аднаго чалавека. Адзінае, што нас клапоціць, гэта што не толькі аднаго чалавека, каб яшчэ аднаго чалавека, беларуса, то не было б так страшна. Але што гэтыя рашэнні аднаго чалавека залежаць, як выглядае надалей Москве, залежыць ад Москвы. Гэта значыць, што надалей Беларусь не выканала таксама гэтай незалежніцкай ідэі стацца абсалютна скінуць поўнасцю апошняе ярмо дзяржаўнай залежнасці. Гэта мы не змаглі зрабіць да гэтага часу. І гэта велізарная задача перад намі. Усё гэта звязана з крызісам хрысціянства. Па вялікім рахунку в Еўропе адказаў на сённяшні крызіс, а еўрапейскі крызіс таксама ёсць, там кліматычны, той же самы эмігранцкі там і так далей. Два. Фашызм і хрысціянства. То есть і трэба выбіраць. Калі мы не выбіраем хрысціянства, скацімся ў фашызм. Таму што іншага адказу няма проста. Вот ёсць такая форма, ёсць такая. Беларусам у гэтым сэнсе і цяжэй, і лягчэй. Цяжэй, таму што пасля 70 гадоў камунізму, пасля 25 гадоў праваслаўнага атэізму, апора для вельмі многіх беларусаў, і можа быць нават для большасці беларусаў, якія супраць камунізму, які быў, это якраз такі хрысціянская вера. Ну, вы памятаеце, які выбух хрысціянства у нас быў пасля таго, як рухнуў камунізм. Усе пабеглі ў царкву. Пасля трошкі там адхлынула эта хваля, засталіся тыя, хто сапраўды паверыў. З другого боку, у нас гэта все яшчэ наперадзе. То есть тое, што зараз перажываюць Штаты і Еўропа, у Беларусі это яшчэ наперадзе. Сыдзе Лукашенко, пакаленне 2, і мы сутыкнемся з тымі ж самымі пытаннямі. Давай еще раз вопрос и получу. А вот давайте так. Вот случилось чудо. Чудо. Ага. И вы стали президентом. Ваши первые шаги. И так, чтобы я понял, что это как-то имеет отношение к христианству. Вот чего вы разрешите или запретите, или введете? Ну, забараняць... Из христианской программы. Я зразумеў, забараняць і дазваляць это, скажем так, не столькі хрысціянская парадыгма. Забараняць альбо дазваляць мае праве Бог. Я просто так сказал, что делать? Я зразумеў. Першыя указы, напрыклад, яны будуць тычыцца таго, каб прывесці ў парадак асновы. То есть вызваліць палітычных вязняў, адмяніць незаконныя дэкрэты, якія просто ламаюць чалавека, там так званыя кантракты, там дэкрэты аб туніяцтве, все гэтыя петлі, якія накінулі нашы беларускага народа. Вызваленне хрысціянства это вызваленне, у тым ліку і духоўнае, і палітычнае, і культурніцкае, і всякае іншае. І безумоўна, у гэтым плане мы дадзім людзям свабоду, таму што для того, каб пабудаваць новую эканоміку, скажам, не трэба планаваць, пабудаваць там 200 заводаў і запланаваць дзяржаўныя там інвестыцыі нейкія. Трэба проста даць беларусам, якія ў сваёй аснове нармальны хрысціянскі народ, працаваць. Ора эт лабора, як казалі ў сярэднявечнай Еўропе. Маліся і працуй. Вся Еўропа рабіла, працавала не як для чалавека, а як для Бога. Гэты хрысціянскі еўрапейскі код у беларусах глыбока ёсць. У залатым стагоддзі ён сфармаваўся, і стагоддзямі ён, як кажуць, захоўваўся, ён зараз яшчэ у беларусах жывы. Ну, а што тычы церкваў, напрыклад, мы не будем... Я вот еще так, для того, чтобы было вот более понятно, вот вы когда будете вот принимать свои указы, вот
на какую страну вы хотели бы, чтобы Беларусь была похожа? Вот для вас есть какой-нибудь идеал там? Или время какое-нибудь? Ну, в эканамічным сэнсе это, хутчэй за ўсё, Нямецчына. Сацыяльная рынкавая эканоміка, дарэчы, там кіруе хрысціянска-дэмакратычны саюз, Ангелы Меркель, это баланс паміж рынкам і сацыяльнымі абавязкамі дзяржавы. Для нас, здаецца, это падыходзіць. Беларусы, славянскія немцы, нас это павінна прайсці. У галіне бяспекі, у галіне права, можа быць, это хутчэй англасаксонскае права, это Великабританія, Америка, напрыклад. А у галіне там тэрытарыяльнай абароны это Швейцарія. Як можна так рабіць, каб народ здольны быў абараніць сваю дзяржаву? Тут прыйдзе Расія. Швейцарцы цудоўна паказваюць як. У іх тэрытарыяльная абарона даведзеная проста да дасканаласці. І па вялікім рахунку усе гэтыя краіны это краіны з глыбокай хрысціянскай гісторыяй. То есть тут тое, што адгукаецца у беларусаў. Але вот прынялі мы нацыянальную ідэю Христос гаворыць па-беларуску. Да чаго яна павінна нас прыйсці? Вот якой яна павінна зрабіць Беларусь? Вот якой вам бачыцца Беларусію, дзякуючы этому? Вот вы прыходзіце да трактарыста Пеці і прыносіце яму гэтую нацыянальную ідэю. Ён мне кажа, а мне з гэтага што? Вот колькі я буду зарабляць? Што ў мяне будзе ў халадзільнік? Гарэлка паколькі будзе? Глядзіце, нацыянальная ідэя – это не пытанне, паколькі будзе гарэлка. Извините, а правильно я вас понял? Вы придете к этому трактористу Пете и скажете, в первую очередь, Христос тебе любит? Как вы... Христос тебя любит. Христос тебя любит. Это и будет... Это проникае ў сэрца чалавека. Ведаеце, калі мне сказалі гэтыя словы, а сказаў мне Алексей Шейн, таксама вядомы пісьменнік, сябра Маладога фронту на той момант. Тут-то і прапаў. Я быў проста ашарашаны. Разумееце, а я быў неверуючы. Иисус тебя любит. Я говорю, Леша, откуль ты это ведаешь? Он говорит, а Иисус усіх любит. Вот, значит, кто виноват, зразумела. Нет, в реальности покаяўся я на Евангелии, якое мне перадаў Алексей Фролов, сімфанічны дырижер сённяшні. И он кальвинист, и он протестант. Сэнс не ў тым, што яны не умеюць змагацца за сваю радзіму. Яны, як снайперы, сядзяць в окопах и чекают свой час. Это я кажу про якраз таки внутренний патриотизм. А мы размаўляем про ідэалогію і ідэнтычнасць беларуса для беларусаў. Так вось я за тое, каб все ж таки аб'яднанне нейкае праз нічога не змянілася. Глядзіце, да? У нас з 90-х по сённяшні час ідзе нейкая такая, ну, я не ведаю, рэч. Здаецца, вот выходишь на улицу, так, будуются клёвые там гипермаркеты, там домы, там лезвінілі небаскробы, китайцы бегают, так само робяць гэта все, там все нейкая плынь, там кварталы новые, там новая Боровая, там все нейкі еўрапейскі ўзровень, так? А палітычны ўзровень незразумела які. Здаецца, мы і з Європай, але не з Європай. Здаецца, і з рускімі, але не з рускімі. І з украінцамі, але не з украінцамі. І з палякамі, але не з палякамі. То есть, ну, атрымліваецца, што ні рыба, ні мяса. Свой шлях беларускі. Свой шлях беларускі. Але я кажу, каб зразумець, што такое ідэалогія для Беларусі, мне падаецца, што трэба все ж таки звярнуцца перш-наперш да не другой сусветнай вайны толькі, а все ж таки да ментальнасці народа. А чаму у нас заўсёды ў гісторыі не любяць падымаць тэму не Великого княства літоўскага, так, а полачыны, там, ну, тых часоў. Ось по мне так падаецца, што ёсць просто такія, ну, фармальныя рэчы, якія ось мы там ці у нейкі там шлях 90-х гадоў, да, толькі чулі ад нашай апазіцыі, што ВКЛ, там, мы вялікія, годныя, так? Лепш мы будзем маленькай Беларусю, так? Ось Беларусь і у гэтай Беларусі ствараць вялікая, моцная гэтая ідэю, нацыянальную культуру, пазіцыю сваю, а не іншых, з іншых, як кажуць, мясцін і краін. Ось, сваю адзінцічнасць павінна быць. Вот ты нават звярнуўся да больш ранейшых часоў, чым Вялікае княства літоўскае, полацкае княства, там, іншае. Але вот
калі мы думаем пра будучую, калі мы будучыню, калі мы там IT-краіна, калі у нас там свая гэтая там даліна, гэта з высокімі тэхналогіямі і гэтак далей, там на космос збіраемся ляцець, белку запускаем, то ці варта нам азірацца у нейкія глыбіні гісторыі, можа фармуляваць і неяк так выбудоўваць нацыянальную ідэю на нейкім такім касмічным падмурку будучай касмічнай Беларусі? Не. Без гісторыі і традыцыі ніякай Беларусі не будзе. Ідэя X на Еўрарадыё.